Eu quero é mais dançar contigo. O meu amor desatinou. Eu quero a vida, tu comigo. Aonde for você eu vou. Eu quero é mais dançar contigo. O meu amor desatinou. Eu quero a vida, tu comigo. Aonde for você eu vou. A minha casa fica pertinho, e se for longe tudo bem. O meu amor tá bem prontinho, cheio de carinho pra te dar. Eu vim aqui de muito longe, aonde o vento me levou. Так, всім вітання, привітання. Сьогодні неділя, сьогодні так само притягуємо гулять у Nine Souls. Ось. Передній раз нас скинули у бездань істота під іменем Гофман, і сьогодні ми будемо притягувати бадяться по апошній локації. І поглядім, як воно буде сьогодні відбуватися так. Чи може колір зміню? Стішов. Ну, ось так. Сьогодні буде. Так, гук ёсць, гульні, может крышечку громчей зробити, крышечку. Ось так. І поехали туди. Так, не тая кнопочка. Корневой узел, не восстанавливать мне стрел. Давайте відпочнем. Я забуся, як тут на мапу глядеть. Так, что у нас по кадрам? Бо я сегодня трансфировал и перекладывал OBS на SSD. Поэтому, вероятно, хочу просто поглядеть, наколькі гэта будзе ці не будзе добра працаваць. Ну, пакуль я не бачу шмат згубленых кадраў, таму буду спадзявацца, што гэтым все добра. Так, далі нам новую здольнасць, такую як разбіваць шчыты, калі націскаеш. Ой-ой-ой, забыўся, што гэта нельга праходзіць, але вельмі прывабна, што кантролеры ўвогуле дазваляюць трымаць гэты чардж, гэта накапленне гэтай эмоцыі. І пытаецца, як гэта ў старых гульнях, калісьці такі прыём быў заўсёды, калі ты можаш націскаць і трымаць кнопачку моцнага удару. Вось гэта вельмі прываблівае, і гэта рэспект. Тады наша павага. Можна тады падыходзіць ціха до ворогаў. Ось нават кагосьці забілі. Так, а мы прайшлі... Я не памятаю, ці можа там есть шлях у левым боку. Давайте поглядим.
Вітаю знову, вітаю. Бро, як що? Ти писав, що там з перекладанням з українського на беларускі ёсць якісь-то праблемы з гэтым, так? Бан здарылася? Які бан? Може я не бачыў? Дзе бан? Ёсць бан? Ці ж бан? Ці ты не маеш на увазе, чаму трансляцыя спынілася? Гульня крашнулася і нават і мовы. Не ведаю, дакладняй. Про трансляцыю? Ну, я казаў, што мне там трэба было перавантажыць, бо я хацеў запусціць яшчэ... То есть я свой гэты стрімерскі OBS там взяў з агульнага і пераклаў яго ў іншае месца на кампуктары, на SSD знешні, каб калі што здарыцца з кампуктарам, чтоб все свае налады не згубіць. Але я, калі ўжо пачаў стрым, я бачыў, што няма плагіна рэтрансляцыі на YouTube. Мне прыйшлось спыніць стрым, каб гэта як бы працягнуць з рэтрансляцыяй. Вось таму гэта было наўмысна. Так, а мы зможам сюда прайсці? Ага, быш тут таксама павінна быць какая-то здольнасць, але мы не зможам прайсці пакуль. Пакуль, наверное, будзе які-то вялікі даш, больш моцны. Да не супыняемся, ідзем у гэты бок. Усё пачвары. І капец. Не падабаюцца ці выбухі. Не забыл, што яшчэ парировать патрэбна. Зноў будем частку часа звыкаць з кіраваннем. Працей сам украінізатор быў зроблены на ангельскай і расійскай мове. Не з таго гэтага мой беларусізатор крашнуў гульню, таму буду заўтра рабіць усё з нуля. Шкада, але ну таксама падаецца попыт на такое. Так, сёння у нас нядзеля. Перадпрацоўны тыдзень. Нічога рабіць не трэба. Усё роўна. Я не ў той бок стаяў, што? Так, б'е. Ніколі не прыкладайце гульні скрынізатару. Окей, будзем ведаць. Дзякуй, што параіў. Ау. А выбухи, карацей, меня из их не парировать, так? Опа. Зараз попробуем тоже чела забить. Нам перашкаджае. Бо не факт, что спрацуе. Ну, по твоим размовам зразумела, что так. Я зусім далёк ад перакладаў, тому это ўжо у вашай прафесійнай суполкі можна ўжо тады дамагчыся зразумець, што калі выкарыстоўваць можна, калі што нельга. То новы якісь-то Шанхай ці як. Звіт про жовту воду. Записи перевірки жовтої воді. Спостереження за кістю жовтої воді, швидкість потоку у нормі, концентрованість
Концентрованість не виявлена. Жовта вода сконцентрована рідина для рідини зрощення на новому Кунлуї. Вона складається з ескрементів драконно-зміїв, хімікатів та залишків біологічних відходів із розплідника. Через високий рівень концентрованості вона небезпечна для селерійців і вимагає ретельної обробки місця ураження в разі контакту зі шкірою. Тобто і сіка ось гэтых драконів. Я вже підготував файли для Berserk Crysis Warhead і файли Crysis 2 і Crysis 3. Ну, видатно. Праця йде. Білорусізатори кліпуються. Это видатно. Так, давайте погутаримо ось гэтым. Шанхай, да, Шанхай. Попросите чип. Що це означає? Де це ви мене лапаєте? Яке нахабство? Якщо хочете тримати дані, просто дайте за них 400 днів, не потрібно мене знищувати, так? Не те, щоб мене картило далі балакати з вами, просто не хочу вмикатися. Віддайте 400 днів за копію чипа, влучить тип сила міць. Про силу? Ну-ка. 861 бавдурі. Що це ви намагаєтесь утнути? Ідіть і зберіть скільки треба, тоді повертайтеся і чекатиму скільки завгодно. А скільки у мене? Щоб я пам'ятав. 226. Ну на ремастер дві версії будуть. Не розумів. Зараз будемо включати поток этой желтой воды. Сиканье, так? Это не ты поток. Ты, так. Это можно раз'юшить, каб отримати додаткові стрели. На моем канале уже 160 подписчиков. О, это вельми добро. Это поспех и вынік твоей працы. Так что это супер. Супер новина. И на где это место? Досюль. Доглядеть. Долететь, може вышей. Тут наврать. А могу вот в этот бок нават зараз пробегчи? Ой, там еще скриня есть. Мне подается, что трохи подлагиваю. Есть великая имоверность, что наберу 200 подписчиков. Ну, до 200 осталось трошки, поэтому я не сомневаюсь, что у тебя все тримается. Там давай, все будет добре. Невядомое зернятко. Селерійський артефакт, його можна подарувати Швеншвені, знайдено в теплиці зернятко. Загляду на всі проведені над ним генетичні модифікації, важно уявити, що з нього виросте. Буде Швень збирати свій садочок, свою садовину, огороднину, так. Дайте-ка я погляджу, що з этим. Процент. Не повинно быть добро. Ой, зараз что это? ОБС ничего не показывает. Мы только тут, да? Ну, зрозуміло. Зачинили мы, подається тільки гету. Пройдемся туди далей. А може беру ще пару програм. А ще сьогодні вельми спекотно. Сподіваюся, що
гэта скончыцца, але па надвор'ю абяцаюць яшчэ спякотце заўтра. Тільки 289. Це все равно не хапає. Давайте далее шукать. Як я мог його збити? Цікаво мені ведать. І, дірка. Я дірку не побачив. А я ще бачив, десь скриня була. Я її взяв, відчинив. Ось там вишей. Треба все, про все пам'ятати. Що це тут? Ну, там ще вишей треба. Так. Десь ось тут і вправо. А, ось і нас. 343. Все равно не 400. Так, давайте... О, там ще бачу. Давайте далі шукати. Може локація така не оптимізована. 397, ну 3 не хапає трохи. Тихо. Я трошки запанікував. Трошечки панік. Так, эту мочу тигров, ті смоков мы... Это Гоуман, бачите, там, наверное, гэта статуя Гоумна. А Гоуман гэта другі, так, будзе у нас? Другі сол, з яким мы хочам позмагацца. Так. Давайте не будем, як бы, з ім змагацца, мы просто дадзім яму вось гэта. Вы справді гатовы заплаціць і не ачікуеце від мяне падзякі. Я все заплатил. Чип аграрной зоне. Носі данных, що зберігає это аграрная зона, зрозуміли? Тому що тут много мочи тигра. Ретельный анализ может раскрыть прихованную информацию. Основной складовой аграрной зоне це теплица та зона синтезу воды и кисню. Она забеспечивает новый кунлунь продуктами та водою, необходимыми для підтримання життя. Треба якось дикцію поліпшати. А що ти як-то фризиться? Мені не зрозуміло чому. Але виглядає, що там ГПУ і графіка якби фрішна. Буде потім поглядати на запису. Якщо правда гэта так відбувалося ці ні. Ці тільки у мене. Так. Раз'юшили. Это мне не подобається, які вибухають. Так, базовий компонент можна буде розщеплення зробити, розщепити. А буде? На кшталт вяртання здароўя пасля выкарыстання талісману, ці на мне гэтага няма зараз. Трэба будзе паглядзець на нефрит. Я могу парировать, коли у меня мощный удар может быть накопленный. Я просто
Ех ти, ёпта. Це був моцний, так? Контр... Тихо. Ой, я живий ще, ёпта. Рано обрадовался. Хая. Чому такі моцні? Рыбки мне своих кидаешь. Рыбаков. Они все выбухают. Так, а могу ли я пойти переглядеть свои нефритовые все гэтые рэчы? Свои здольности. А, у меня есть одна ячейка. Что у меня начеплено в уголе? Усе дзень і досвід паглядніце вашым убівцам можа павярнуць і дапамога выбуху талісмана. Вось гэта мне пакуль не трэба. Мне трэба зменшыць відбій під час паріравання варожых атак. Вось гэта файна. З цим нефритом выбухі талісман. Гэта падкрепленне талісмана будзе чымсова паралізаваць. Ну, паралізаванне... Я, мабуть, не набыў гэты талісман, які вяртае трошки жыццё. Ён бы вельмі мне бы дапамог зараз. Не дзялюся, калі ў верасні, ў кастрычнікі месяца будзе цяпло, мы калісьці прахадзілі гэта. Пак ніхто з украінскіх перакладчыкаў не перакладаў Crysis 3, які арыгінал. На першую і другую, а на першую другую ёсць. Ну, цікава. Наколькі ўвогуле трэця частка цікавая. Ось не ведаю. Я не памятаю там за сюжэт, але можа было бы калісьці варта прайсці. Так, трэба яшчэ вышэй. Яшчэ вышэй. Залезці. Так. Гэтага чаліка я памятаю. Блин, калі ульту даюць, я не паспяваю рэагаваць на гэта. Так, а мне зараз вельмі важна пайсці і забраць свае рэчы. Тут у тебя мои рэчы? А, я не взял. Я ж не поменял той талисман, який забирая. Опа-на. Ты хоть. Ну що мне робить? Разобье меня. Не-не-не. Фу. Кольки 500? А, так там еще и гроши были. А я же набыл чип. У меня столько грошей. Але он называется Crysis 2 Maximum Edition. Это может просто Maximum Edition за другой частки, может, якісь перерабляли, я не ведаю за гэта. Может, это просто пак из некалькіх гульняў. Ой. Моцно выбухнуло тут. Упс. Меня не бачили. Правда, не бачили.
Так, тут ми трошки спасучили, використали осяроддя. Мыши не были. А внизу не были? А, это нам показывали, вот это брам, ёпта. Дайте где-нибудь отпочну, можно? Может, то, что унизе, вот это? Я думаю, уже это кокон, який роздає життя. Вальдай, что не. Ты тут так само сидишь? Блин, я жопкой стал. Апдейте там, где мы згубили бусины, это там нигде зараз какие-то моцные вороги. Можем просто пробегши. Не бежи за мной, тикай, тикай, тикай. Подыходь, на тебе. На их. Вот ты. Собаня. Вось мы тут. Так ты ж там, подається, сидел. Ты уже тут сидишь. Можливо, я поэт, однак здібний лиш до пера, а й до торговельних справ. Охо-хо. Я могу щось набыть? Відновлює дрібку здоров'я після успішного тіньового удару краде вороже здоров'я, щоб відновити ваше. Швидше повернути до бою. Збільшує заподівану шкоду, коли рівень здоров'я нижчий. Ламайте казані і топіть човні, зробіть свій останній ривок. Ну ж я ось про гэта казав. Крадеш здоров'я. Треба буде начепити. Так, коли ти натискаєш ось эту штуку, ти можеш парировать, і файно, що заряд застається. Так, я там не могу прилететь. Блин, як спекотно. Оба. Так, это мы знищили. Это так само знищили. Пригожая такая локация. У Силксонге локация была подобна до колонии, не подается когось там пчел. Уже не памятаю, як вона називається докладно. Але так само з кольорами жовтая була так само у Силксонгу. Беларусь спекотный капец. Ну, увогуле аномальна гэта жара. Завтра 25 градусов обяцаюць. А у нас 30-35 калісьці было. Сёння увогуле 30. Нават зараз показує, що 20, но чомусь духоті увогуле адчувається, как будто бы зараз сапраўды 30. Так, это короткий шлях. Я забрав тебе речі, які мені були потрібні. Я просто хочу докладніти. Бо я пам'ятаю, що у мене залишилися гроші. Не простое, що я не забрав тобі мапу.
так яшчэ і дожджы абяцаюць. Ну, калі дажджы, то лягчэй. Па мне. Чым бясконцая засуха. Ой, я могу нават на вяроўчцы таксама парировать. Выдатно. Так, у меня стрелы есть. Я еще раз хотел до тебя дойти, про тебя спытать, поговорить. Вах, accelerates, насолоджуйтесь величною вічністю поміж смарагдових підгріїв. Новий Кунлунь, другий дім вашій мрій. Як на сьогодні справі. Не те, що я хотіла лясти почитачити, я просто дотримуюся моїх настанов. Дай на мені звіт про цю зону, ти бачила, куди чкурнула Говман? Давай про зону спитаємо. Що ви ким себе вважаєте? Я тут не роздаю звіття обікому. Я роблю це лише з жалю до вас. Культури в теплиці готові до збору, жніва цього сезону уже 921-го розпочинаються сьогодні. На жаль, праз непередбачувані структурні збої, виконання більшості запланованих дій затримується. Також у нас тут аномальний рівень жовтої води, пошкоджені труби загрожують порушити цілісність усієї системи. Чисельність симбіотичних драконозміїв значно перевищила оптимальний діапазон, необхідно негайно вжити заходів для відновлення екологічного балансу в регіоні. Тут сапраўдны мануфакчер у них. Персонал вартовых сутінок уже поспішає виправити пошкодження, очікуваний час ремонту невідомо. От, я вас усе виклала, тепер задоволені? А там внутрі, бачите, там вуголі якась риба-фуга. Мені здається, це місце занепадає на очах. Ні, це не так. Потрібно просто час, щоб усе організувати. Землеробство – справа складна. Слухайте сюди. Кожен модуль у цій зоні був ретельно продуман пані Говман. Подібно самі пані Говман, кожна рослина тут сповнена міцності її наполегливості. Це пермакультурні системи були збудовані на віки. Вам не варто перейматися їхнім станом. Бачила, куди шмиркнула Говман? Навіщо це мені? Гадаєте, я мушу поставити позначку лист тому, що ви там сказали? Пані Говман у аграрній залі. Він хутко розповідає, де що, на любые питання, бо вельми, якби, прислуговує любому кожному, хто запитує якісь питання. Пані Говман у аграрній залі, повернучи від зони синтезу води і кисню. Навіщо там туди взагалі? Вона зазвичай спить, тож не варто очікувати теплої зустрічі. Піхата, як завжди, да? Піхата. Піхата? Я не дозволю вам так ображати пані Говман. Пані непрактична, найщедріша з усіх науковців. Новий Кунлунь має стабільний запас їжі виключно завдяки пільному підходу пані Говман. Пільному чому? Як фермерка, пані Говман здійснює повний контроль за розвитком культур, звівши помилки до мінімуму. Пропагуючи свою відданість і точність, вона створила низку інструкцій під загальною назвою «Пальний підхід фермера». У ньому передбачені всі аспекти землеробства, вологість, родючість ґрунту і інші автоматизовані системи. Складане тут слово. Іншими словами, вона схиблена на контролі. Повернута, да, схиблена. Кажуть, вам заманяться лісами підходи, пані далі змогу наготувати всіх попри обмежені ресурси.
Обмежені ресурси. Ви мусите знати, що пані Гоумен народилася в Зліднах. Вона невтомно працювала і вчилася, щоб стати видатною біологинею. Бувай. От так от. Я була готова відповісти на ваше запитання і все таке. Ви найгірше, я вас ігноруватиму. Хотіла нас проігнорувати, але нам все видало як на долоні. Ці буде проходжений край з громастер і атлас з брюсізатором. Невідомо, бро, чи хтось буде гуляти, тоді не ведаю. Это треба у календарі стрімерів глядіти, чи є у них час, чи є у них жадання. Але поглядим, як воно відбудеться. Так, я к чомусь хожу завсёды, тут, подається, завсёды адраджаюцца гэтыя все шалики. Это Шанхай будучыні? Не, гэта звычайны Шанхай, толькі гэтай лакацыі. За Шанхай гэта як навігатор по лакаціях, як распавядаць нам што ідзе калі. Увогуле адбываецца. Мой редактор зараз редактуе брюсізатор Atlas 2. Ну, прышпільна. Так, давайте, можа, пройдем у левый бок. Поглядим, что там у концы. Ну что это? Мутовані культурі. Сільськогосподарський звіт. Багато культур у теплиці порослі, що свідчить про несправні системи зерносховищ. Там не буде помилок. Ну... Помилки гэта не дрэнна. Головне, каб их можна было потом выправлять и импровать, калі буде час. Першае пакаленне сістэмы зернасховищ на Кунлуні было разроблена Лаосци та гільдаю Фанши. Вона продемонструвала сталий розвиток із використанням мінімальної кількості енергії, коріння, чим здивувала всі 9 царств. Після зникнення Лаосци оброблені землі на острові Кунлунь залишилися під паром. Пізніше Сол Гоуман покращила зерносховище, відновила їхню минулу славу и забеспечила харчами сплячих солярийцев. Ну, еже каратей. Харчеваться, да? Сподіваюся, что так. Можно было звалиться. Так, якийсь-то колокол. Ну что он тут стоит? Вітаю, Леха, вітаю. Ура, покутай, не кажи. Блин, тут б'єш у колокол, тут якийсь-то міні-босс есть. Нефрит. Давайте нефрити, які... Ось. Стойкость. Паралізувати стойкость, ось ми знімемо, а нам ось треба забрати гроші. А гэта што? Параліч. Ось гэта давайте паглядзім, як яно працуе. Крадзеж здароўя, а больш нічога на одну ячейку у нас нема. Але можна скінуць штосьці з гэтага. Это нават я не заважил якуюсь-то розніцу на гэты конт. Шо, Лёха, як справы, як нядзеля? Што будеш рабіць заўтра? Шо гэта такое, чаму? Заряджаны выпад. Утрымліваеце X, чтобы зарядзіць удар, калі навколо з'явіцца зелёная аура. Кажа, што ты гэта адчыніў просто, калі пабадзяўся па лакацыі. С беззаданным успешным ударом черепобием.
Давайте вось гэта качнем. Спампанём. Чакаць, калі Лёха у ноч стрым пачне. І ноччу не прышпільна, потым цяжка прачынацца раз зранку. Такі мой адказ на гэта. Таму гэта як выключэнне, не як сапраўднае аксіома ці правіла. Так, забілі. Так, летуны гэта не падабаюцца мне. Танчки плялі, як маецеся, як жыццё-быццё. І сёння працягам праходзіць The Nine Souls. Добрый вечер, добрый вечер. Так. Стрибаем униз. Тут ёсць быў хуткі шлях, можа? Во, бахнуло. Во, бомбануло. Ух ты ж, как швара яка. Ну-ка, иди сюда. Давай с тобой погутарим. Что, гэта нельга парировать? Ёпта. Цікаво, я поспел гэта взять ці не? Сколько у меня не показываю, сколько у меня гэтых только не кажите, калі тут анимация такая, что калі ты загинаешь, что ты нават калі на Б націснуў, тут сработала анимация, ты грошы все равно не атрымаў. Что выглядае, что гэта так. Холера спякотна. Ну не кажите, я сегодня ўвогуле 7 потоў у меня сошло. Вся дупа мокрая. Я разумею, что зараз лето, но можно як-то больше было прохлады і всякой. А, ну тут нельга пройти, я думаю, тут можно было пройти. Дається нельга. Это все ваши гэты индустриальные революции. Все гэты ваши видеокартки, ши и войны розныя. Які нас усіх падаграюць на гэтай планеце. І стрымы твае, ну дакладна. Вони таксама выкарыстоўваюць відэакартку. Що дакладна негатыўныя і не толькі і пазітыўныя каментары ў чаце. А, ой-ой. Жахары выбухаць. Вот и сколько. А могу я пыхнуть трошечки? Я не поспел. После коли я так зраблю. Блин, я в своих этой бомбочки вставляю, кажется, на посмактуй. Да, за ним мы разберемся, все правда. Будем скоквать, як ён гэта робіць. Езжаем в глухую вілейскую вёску. Ну так. Даецца зараз у вёсках самое добрае надвор'е. Звычайна падаецца ў гарадах, наколькі я ведаю, больш спякотна.
Вёскі заўсёды можна набраць вады холоднай і укунуцца якуюсь-то-небудзь бочачку. Добра, калі яшчэ там, конечно, можна усталяваць якийсь кондиціонер. Та нават без кондиціонера, калі хата на зямлі, то звычайна увогуле дома, не ў кватэры, яна не так моцна грэецца. Блин, чаму не скокнуў? Так, дай сюды. Так, нам трэба пыхнуць. А як ты гэта робіш? А яшчэ ў мяне саніну закіну. Вот цікавы супернік. Трэба не забывацца, што у нас яшчэ ёсць стрэлы. Стрэлы бы нам, канешне, дапамаглі б моцна. Калі б мы пра іх памятавалі. Дарэчы, як не дзіўна, у глухіх вілейскіх вёсках інтэрнэт звычайна нашмат лепшым у горадзе. Ну так. Верагодна, ўсё ж такі паклапаціліся на пакрыццё. Добра, што тут не застрыбнуў. На пакрыццё гэтага ўсяго на тэрыторыі Беларусі. Бо звычайна так і ёсць. Калі там шмат кампуктараў, шмат карыставачэй інтэрнэту, тады пачынаюцца якісь-то праблемы з гэтым. А ў вёскі, падаецца, па вышке пакрыццё карыставачэй не так шмат. Ну, павінна быць. Але Рудзі калісьці, калі налаштоўваў сябе стрымы, і у яго быў юнет, і ён увогуле пакутваў з гэтага, а потым ён перайшоў на, падаецца, на А1, і падаецца, ён зараз задаволены якасцю. Так, я памятаю, што там можа сябе хуткі... Так, я хочу себе адчыніць хуткі шлях. Магу ли я гэта зрабіць? Успею гэта зрабіць? Я просто не хочу бегать, что потом зноў далёка. А, ты кажаш, что я не могу это зрабіць, пакуль я не перамагу. А, гэта не цікава так. Или не цікава. Зноў босс? Не, гэта пакуль якийсь-то міні-босс. Але у нас скилл не вельмі. Мы пакуль успамінаем, як тут ввогуле рухацца, калі скокваць, как это ввогуле тут працуе. Пакуль дрэнна выходзіць. Зноў босс, зноў пакуты. Ну чаму пакуты? Мы просто... калі б мы адразу яго перамаглі, было бы зразумела, што як бы няма прагрэсіі у... як так казаць? У нашага персонажа, да, такім чынам, што мы нічаму не навучыліся, прынцыпова тыя ж самыя механікі, так гуляць тады не цікава. Калі як бы гэта крывая складанасць, яна павялічваецца паступова, ну тады ёсць якраз такі гэта весь, гэта ўся цікавостка, цікаўленасць. Вось пачвары. Робім справу, да якога часу справімся, так? Блин, можа наступным разам вось для такіх момантаў увогуле можна рабіць якісь-то, можа дадаць якісь-то виджет, напісаць
паставкам, напрыклад. Хтосьці можа будзе рабіць пол, ось апытанку. І такім чынам ставіць на перамогу. Я уже на працу пойду, ты маеш на увазе, што я да заўтра гэта не зраблю? Да, не перамагу. Ну не ведаю. Дайце я, можа, вже... Это як у Сілсонгу, трэба прылады добрыя забіраць з сабой. Далі драбінку здароўя пасля успешнага ценевога удару крадзе варожае здароўе і щоб відновіць ваш ценевой удар. Гэта які? Гэта калі ты са спіны падыходзіш. Можа мне гэта тады не трэба пакуль, бо я з гэтым як бы не са спіны прыходжу, ён просто мы з ім змагаемся. Давайте вось гэта яшчэ начытаем. Все раду, ну ты, конечно, ображаешь меня. Я, конечно, такі себе геймер, но я спадзяюся, што мы сёння зможам трошки чагосьці дамагчыся. Вітаю Ватафака, вітанечкі рэйдерам, дзякую, што завіталі. Як вашыя справы, што вы сёння рабілі? Я бачыў, што гулялі сёння не ў рэтра і, падаецца, працягвалі Альтэрс. Як вам гульня? У нас тут, як кажа Лёха, пакуты працягваюцца. По сюжэту мы зараз ідзем да пані Хофман. Хочам з ёй пагутарыць. Бо яна нас кинула у яму. Опа, ну, тика. Давайте пыхнем. Вось, і зараз мы тут вось падзявімся. Блин, я прыйшоў, у меня уже здароўя нема. Аб чым мы кажем? Да хрэ, тут меня уже задёб. Вось, трымай. Тебе яшчэ. Опа. Ну ты, конечно, то яшчэ пацук. Так, я ўвогуле скокнул, але, падаецца, я не змог парировать. Па сраке атрымаў. Так, вось гэта трэба бегчы, калі зверху ён робіць сваю атаку, бо я не змагу ніякім чынам парировать. Могу толькі парировать, калі ёсць зелёная аура, як разумею. Такія вось ульты зверху толькі трэба бегчы, або штосьці яшчэ выдумляць. В самой справе у меня есть апытанка зараз уключена як актыўная, і там падаецца в этой апытанкі спрашивается отчинить, ці зачинить форточку, ці отчинить форточку. І гэта вечнае пытанне паміж людзьмі, якім горача, і каму ўсё роўна холодно. Туды паглядзеў. Так, а яшчэ можна шатерить трошечки, а взять у себе моцны удар і паспець яшчэ вось так бомбануть. Нет, там только два отказа были. Там только один или два. Так. Тікаем. Пихаем. Вось гэта вось як я павінен быў ад гэтага пазбегнуць.
Гэта табе мы тут, канешне, супынілі. Так, тут супынілі. Калі будзе гэты моцны верхні? Вы зараз будзе? Калі? Ты ж падлюка. Пытай артыкул 1 альбо 2. Казаць на пытанку. Так там уже падаецца толькі гэтыя. Толькі лічба. Толькі я памятаю. Збіраю зефірчыкі. О, лялі ўвогуле вось копіць балы канала. Зачыніць фортачку ўжо 2. Так. Цікава, адпрацуе ли павярненне назад. Падаецца, не адпрацуе. Тады трэба будзе кіраванне праз вось гэтыя. В моей галаве гэта крыптавалюта, дайце пабыць багатай. Ну, конечно. Падаецца яшчэ, каб атрымліваць больш балаў каналаў. Так, хтосьці яшчэ он прагаласаваў. Хтосьці пра адчыніць фортачку, вядома. Хутка некуды будзе апхаць. Ну, у Лёхі, падаецца, там уже шмат, да? Там... Можа кошты яшчэ падняць, напрыклад. Статний прихожий намити убрани. Усьо приєм. І ён має що вам сказати. Усі, хто нас чує, рихтуйте Так, вошки. вітаю. Давай, диявол. Вітаю. Не, модерна. За нас усё сказаў Брюс Уиллис, таму вітаю у чаціку, вітаю на канале «Усе на месцы». Анігілятор 42, мне падаецца, гэта наш новы, як я разумею, стрімер на канале, не на канале, а на Белпічы. Мы могли не ўсіх, падаецца, стрімеров ведаем, але вось на нашым радары вось з'явіўся, так што завітвайце да новага стрімера. Таму усім раю. Так, я не забраў свае гэтыя рэчы. Толькі там, падаецца, кулдаун будзе у анігілятар МГ-42, таму там трэба будзе пачакаць 10 хвілін, каб можна было пісаць у чат. Заўсёды знойдзецца момант, калі трэба ўключыць пакуты Міхася. Мы не ўключалі яшчэ? Насамрэч нам і так добра вось быць тут, бадзяцца, гутарыць з вами. Я просто не зусім тут, ну, не моцна сканцэнтраваны зараз на бойкі. Скажуць, што гэта просто... Я гэта... Прибедняешься, да, там? Так. Я не еду по гуку, там можа трошки рамчэй зрабіць. Вось, але момант выдатны, да, якраз. Падаецца, не для гэтага ворха вось гэты алёрт ад Міхася павінен быць. Нам просто трэба быць уважлівым. Вось як зараз, напрыклад. Яшчэ паспяваць пыхаць. Да он 2 разы, бачылі? Он 2 разы просто мне вось гэтым сваім ультой, якой я не магу парыраваць, а можа быць, я зараз у меня няма такой здольнасці, каб я мог парыраваць. Гэта бывае ў метроідваннях, што ты можаш нават змагацца з врагом, калі тебе потым аддадуць блакіраванне удару зверху. Таму ты зараз будзеш вось так пакутаваць. То для чаго можна жыць, да? Невядома.
яшчэ мне не... Вось, калі б адчынілі мне хуткі шлях, то пытань не было. Вось гэта не зусім прыемна. Мне яшчэ тут вось спаўніцца, рэндерыцца. Гэта мне не падабаецца. Калі бы я мог захавацца ў такім стане, было б болей прышпільна. І больш як бы чэсна з гэтым. Ці сумленна. Вы зноў мне... Я яшчэ... Не, вы бачыце? Просто мяне у гэту ссаніну ўсё закідывае і закідывае. На. Куды пайшоў? На. А, не патрапіў, лох. Хутка я ўжо буду злавацца, падаецца. Адзін парыраваў, іншы праляцеў. Шкада, што ён так не лаецца. Ну, пакуль не. Усё можа быць. Калі будзе 1000 якісь-то 500 мільярдны раз, можа быць. А можа і хутчэй. Хто яго ведае. Я звычайна лаюсь, калі гэта unfair, типа, калі няма справядлівасці ў гэтым сусвеце. Ты ўвогуле не разумееш, навошта так распрацоўшчыкі штосьці зрабілі. Пробегчы іх можна. Без іх, ну, падаецца, можна. Я думаю, што раз я ўжо тут туда-сюда бадзяюсь, можа я змагу ось такім чынам сябе яшчэ вярнуць свае пацеркі нафарміць. Толькі ось 54, ось за кокон даецца яшчэ 40. Ну, можа, варта і трохі тут ось пабегаць. Трохи грошей позбирать. Можно накопить себе на нефритовый яшчэ якийсь-то амулет. Може там той, який нам потрібен. Ти срань. Ну як ти потрапив? Він з того боку розкидав свої гэты... Так, не потрапив. Вось на, тримай. Що, мне тільки один стріл за... Ах ти ж ёпта. Так, у меня еще есть люлька. Як ти по... Мені подається, ще товаром треба до його, ну, просто... Да. Так, мені потрібна ваша підтримка. Навіть не розмовна, а така сенсовая. Мысленная. Так, я чому-то вельмі дрэнна чую гэты реворд. А, не, вы павінны добра яго чуць, это потому что у меня... Я зразумеў. Давайте я трошки вам цішэй зараблю, потому что я бачу, что на мониторы довольно моцна б'е. Добра чутно, вось, да, просто бачу. Это у меня просто в наушниках. Раз вось мод. Я не здурнеў. Ну, калі будзе такі драйвовы момант, вы там включаеце, я не ведаю, там уже есть такие ось, як, напрыклад, Лёха. Ну, не Лёха, а Олдвин включыў. Можа, гэта будзе дадаваць драйву і адреналіну. У мозги.
Мабуть. Та ёпта, я знову заглядівся на ваш чатик. Який ви привабний чатик. Ну що ти? Одразу з козирей пішов. Зачем ты думаешь, что у меня есть другие стрел талисмана, а потом вспоминаю, что я не только у пары працуюсь. Срака. Вуглі гэтай Baby Voice Mod. Просто я не упевнений, що він не злетів. Знов. Ну-ка, пішов тупо. Блін, у меня ж було десь здоров'я. Вже здоров'я нема. Так, а зараз я хочу пробігчи. Так, можем ось накастить себе, ось хэты накастить. Оба! Пошел сраку. Мы так не домовлялись. Пошел. А нават нема сенсу, бо я не паспеў нават забраць свае гэтыя пацеркі. Дзякую Олві, але ўсё хутка скончылася. Хейка, дзяк за падтрымку. Вось, падаецца, прайшоў, да, кулдаун. Вітаю, анігілятар у чаціку. Нема за co. Вельмі прыемна бачыць новыя твары на твічы. Тым больш, можаш нават распавесці, я не ведаю, якія гульні тебе цікава і во што ты ўвогуле гуляеш. Вось, таму што у нас на билд-твічы шмат хто па накірункам гуляе розныя гульні, але, падаецца, мы гуляем то, што кожнаму падабаецца. Так, трэба пыхнуць. Мне падаецца, што на мінулым босе ХП ўднялася самастойна, а тут такога няма. Ну як самастойна? Тут, падаецца, пакуль нам даюць здольнасць, каб мы толькі праз выкурванне ці паліванне люлькі. Вось таму нічога, падаецца, не змянілася. Я проста не паспяваю нават націскаць, бо ён вельмі моцна б'е і забірае вельмі шмат здароўя, бо там то на бомбачку налетаеш, ці так проста цябе мутузят ва ўсе бакі. Таму складана. Вось, напрыклад, я нават не паспеў падбегчы. А тут увогуле ты не зможаш ніяк сысці. Так, пайшоў у дупу. Пыхаем. Може нават яшчэ раз пыхаем. Я аж 2 разы націскаў. Можа ён пакуль мне не дасіцца. Пакуль тое, што стратэгіі стрелялкі да РПГ. Вось, завітвайце на стратэгіі стрелялкі РПГ до гаспадара анігілятара. Вось ёсць анігілятар, і там яшчэ ёсць МГ-42. Цікава, што такое МГ-42. Можа, тут якась зброя была у нікнейму, цікава. Шоу 200... Я уже заговорююся. 2030 год, так? Давайте паглядзім, можа, у нас штосьці ёсць по нефритам яшчэ. Шкода ворагам не падыходзіць.
Відновлю драбінку здоров'я після успішного тіньового удару. Блін, ну мені подається, що воно не працює. Назад у стрільців, ось парірування гэта добре. Повертання мені ніяк не допоможе. Пакуль нічого нема правагного тут, щоб могло допомогти. Ну, будем спрабаваць, що рабіць. Калі не трымаецца доўга, тады пойдем другие шляхи шукаць. Я б хотел хутенько пробегчы тут. Мяне не чапайце, я пайшоў. На табе. На тебе посраться, на. Пайш. Опа. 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 Вось тут ось як гэта парировать, я не ведаю. Вось гэта я навучыўся яшчэ больш-менш, што 2 разы падклаў мне трохі. Так, вось гэта я зноў мачу зляцеў. Эх, чаму не было маленькага скока? Так, тікай. У меня яшчэ трошки ёсць. У моей люці, у табакерцы. Так, я зараз забаўжу одну рэч, што я нават падаецца 2 разы, калі націснуў на даш, калі кладзе талісман, то я далей падляцеў, то есть далей горизонтально. Да, ну пакуль няма такой праблемы моцна. Это все не хлопкая скилла. Ну гук, погодитесь, прышпільны. Трэба яшчэ, падаецца, ось хутка будзе наступны твішкік зроблены, падаецца 13-й. Трэба будзе там таксама такія скарбы знаходзіць. Ну шо, давай, подыходь. Ах ты жук хитрый. Так, я тікаю. Жим. Я не поспеваю хутка скокнуть. Вот ты. Чорт. Розповідайте, як... Розповідайте, як ваші справи. Что нового? Что старого? Мы тут захрасли до 2030 года, подається. Медитично покутуємо на одну локацію. Я спарировал. Життя все равно нема. Так, пошли те... Не треба за мною лететь. Лечь на мне все добро. Ну, это выдатно. Головне параўнаць. Я не ведаю, як ён хоча, каб я парировал ось гэты зверху выпад. Так, я текаю. Не ходи за мной. Сгубися.
Смокшим. Вот ты... Вот ты... Ты жопа. Такая тут же... Вот гэта вось. Я зразумець бы, як хоць ад гэтага сыходзіць, можна было б штось тут разумець. Можна паціху заўважаць, як стрімер прапускае ўсё больш ворагаў на сваім шляху, хутка на прамкі без забойства бегаць будзем. Ну да. Ну а шо нам? Мы ж хочам тут як бы не з мобамі змагацца, а прагрэс атрымліваць. Вось. Такія справы. Гэта облаю жопа моцна. У меня не атрымліваецца лаяцца, потому что я даволі сціплы чалавек. Мне калісьці, ведаеце, у жыцці ці ў школе нават уже ўсё гэта пачалося, я вось быў вельмі такі, як гэта завецца, я не ведаю, як на беларускае слово парядачны или які цяцягам быў хлопчыкам, які вучыў толькі там урокі. Вось, і таму мне маці забараняла лаяцца. Я прайшоў пра гэта праз усё жыццё. Вось зараз я прыйшоў на Twitch і пытаюся якімсьці чынам сябе трохі растрасці ў гэтым плане, чтобы дазволіць себе якімсьці чынам выдаваць розныя рэчы, якія я не рабіў раней. Вось. А бібока не хапаюць ёлупны, туды яго так. Дзякую, вось плялі, вось мне падабаецца. Ён, мне падаецца не ён, а яна, если я памятаю дакладна, можа падтрымліваць, а астатнія чамусьці моўчкі назіраюць, ніяк не падтрымліваюць. Ну яшчэ добра там Олвін і Анігілятар яшчэ уключаюць музон. Ось. Нам патрэбна якісь-то практычныя якісь-то парады. Напрыклад, возьми іншую зброю, там, не ведаю, не забывайся там выкарыстоўваць лук ці цыбулю. Вось, усё можа дапамагчы. Так. А тут я сапраўды націснуў. Не, ну дзякуй, што ты дазволіў мне пыхнуць. Ой, жопа якая. Трэба паліць часцей. Трэба дома бываць не госцем. Ну ты... Так. Не, ну прагрэс якісь-то ёсць. Трошечки не копил. Так, я цибуля, да я накидываю сдали. Так, давайте читать, что я пропустился, покуль там доубился с этим ворогом. Я цибуля, так ее накидывай сдали. Так, а там только два стрела у нас есть. Зброя яка есть. У нас, подається, есть ось лук. Есть яшчэ моцный удар. И все, подайте. И парирование. Покуль у нас такие вот склад.
От одразу я підійшов, і вже одразу мені починаються якісь проблеми з цим. Я навіть не побачив. А можна я заберу собі ось це? Тікай. Всяк это забывайся використовувати. Ау. Почекай, да, я тут почну. Коли б я ще бомби свої не розкидував, тоді було вуголі видатно. Опа-на. Знову бомби свої розкидував. Ух ты, ёпта. Тяжко. О, это мне, подається, допомогло трохи. Ну, може, ми сьогодні ще контент якийсь додатково поглядимо. Видатно, так. Ну, ось, бачите, всі сконцентрувалися, у нас щось отрималося. Ми сюди прийшли тільки каб що? Отримати якийсь то новий амулет. Нефрит. Это переможний танець у нас сьогодні. Все було не того варто, так, все було. Збільшує кількість отриманих з убитих ворогів дінь, кожна битва стає прибитковшою. Блін, далі б щось нормальове. Ну, это, конечно, я могу больше хутко себе корисно щось набити. А скільки мені зараз я ось побадявся туди-сюди? 135, ну это скам. Опять, мне было больше, я просто потратил. О, переможний танець в шатику, так, дякую велике, що використовуєте емоції, вуголі підтримуєте, так. Ну ось бачиш, Льоха, не пройшло всього лиш півгодини. Ти казав. Зараз ти скажеш, що я можу чинити. Так, а зараз я щось не розумію. Це хуткий шлях, чому не розблоковується? Вечір добрий, вітаю, пан Лепус. Ах ти ж жук. Короче, я мог одразу тут, подається, відчинити, просто там не показувався злом, є така ще плашка, ну, завсёды, коли ти мотыльком пролетаєш, і нас було сховано у, как бы, у глибині малюнків. Я, в принципі, просто натиснув на Б і мог я одразу туди потрапити. Гульня закаточка, топчик. О, дякую великий. Ну, файно гульня. Тобі ж ми могли на сам реч одразу себе цей хуткий шлях відчинити. Вот я йолупі. Ну нічого, ми будемо відати, що в оголі треба просто натискати на Б у таких випадках. Можна було не змагатися ось цими чаликами. Но ми зараз трошки тут нафармимося і пойдемо далі. Як справи, пан Лепус, як неділя? Рихтуйте ці до працовного тижня, ці якісь наступні у нас є плани. Коли поспробуємо Ready or Not? Ну, подається, я не веду, я завсёды могу. Мені подається, у четвер, як звичайно ми збиралися. Може, ну, як у остальних хлопців буде гэтый шанс. Так, почекайте. Так. Перхнувся. Прилетіло, запилив пару шортів для Ютуба, а тоді напишу у Discord, хто відгукнеться. Зрозумів.
Нема там нічога, дзе няма больш 3К прагляду. О, нічога сабе. Выдатна. Гэта цікавы якийсь цікавы шорт быў. Якусь тэмы цікавай. Нам трэба будзе паглядзець. Я б толькі бачыў пра тэрмапасту, падаецца, шортс на канале. Ну, можа, какой-то іншы новы ці. Давайте, можа, захаваемся. У меня там няма здароўя. Окей, давайте глядзець, куды мы далей пойдем. Так, з гэтым NPC мы пагутарылі. Тут мы зваліліся ўніз, а пытаецца тут адзін шлях толькі ўніз. Наколькі я ведаю, больш патаемных зон няма, акрамя вось гэтага. Я памятаю, што тут можна якімсь чынам прайсці вось гэты закуточак і гэты чырвоны. Распавядайце, записывайце кліпчанскі, потому што падаецца, войсмод увогуле ён не трапляе на запіс увод. Ну, карацей, да, таму што бывае, што вось гэты ўсе рік, ну і іншыя саунды, яны могуць закапірайціцца на ютубе ці на твічы нават. Гэты ўзнагароды якімсь чынам пушыць канал. Падаецца, да, наколькі я ведаю, што гэта на самой справе там ты ў трафік больш пападаеш, калі бачна, што шмат хто выкарыстоўвае поінты канала. Ну, увогуле ў статыстыку якую. Мабыць, ёсць якісь ўзнагароды ад самого твіча там. Вось таму... Ну, а в агуле гэта проста як вам дадатковы вабіць час. Я хутчэй быў. Ну, тады ідзем усе ціскаць. Ну, да, ціскаць, выкарыстоўваць. Ну, карацей, гэта каб вось контент разбаўляць рознымі всякімі штукамі прышпільнымі. Що адбылося? Я просто выбухнул. Думаю, які стрым на дзень народзінаў з чым запіліць, але нічога ў галаву не ідзе. Так у цякуль хутка дзень народзіны, будзем ця віншаваць тады са тваім святам. Дзень народзіны увогуле трэба рабіць стрым, ці кукінг стрым, ці якийсь так кааператыў. Мне падаецца, так будзе як бы файна і добра. Увогуле, верагодна, файна вабіць гэты час з сваімі роднымі. Ну, ці 50 на 50. Звычайна, было бы файна, калі ёсць яшчэ сябры, кудысьці ў баньку, там, ведаю, актыўны отдых, якийсь пачынак организовывать себе. Ага, жах юбилей. Який жах? Про узрост? Так, ёсць час, толькі лясні. Так, нет, трэба знайсці, куды я паклаў свае гэтыя рэчы. А тут така ў Літве няма асабліва сяброў, а ў Беларусі засталіся. Зразумеў. Ну, у меня таксама, у меня і сяброў, якія былі ў Беларусі, у меня эта частка уехала ў Амерыцу, частка кудысьці там в Нямецчыну. Карацей, раскідала ўсіх. У Варшаве не так шмат. Ёсць, канешне, але ў маім узросце, падаецца, гэта не самая вялікая якаясь праблема з гэтым. Наадварот, калі менш кола сяброў, але яны
наоборот якасны, то навошта шмат сяброў. О, а ты ў Варшаве? Ну так, да, анігілятор, я ў Варшаве. Так, що там пішеце яшчэ? І зноў далі па дупе. А таксама ОКО. Бачыце, вось так хутка, мне падаецца, мы збярэм кола стрымераў у Варшаве. Наколькі я ведаю, у Варшаве шмат хто яшчэ з стрымераў ё. Напрыклад, Багема, Тодзі, Дед Максим, падаецца, у Беластоку. Вось у нас яшчэ анігілятар ёсць таксама. Анігілятарная пушка. Вось. То есть яшчэ я хацеў распавесці, хто-то яшчэ быў. А, Локі яшчэ таксама падаецца. Можа, не ўжо. Чаму я не ў Варшаве? Ну, затое, падаецца, у Варшаве твой. У Вільнюсе там уже ёсць гэта Паша. Таксама контент-креатор сваім, як бы, амплуа. Ау. Палюча. Танчки, паладін. Так, я забыўся, куды нам зараз? Нам трэба стрыбнуць уніз. Я блытаю, ці Паша ВРВ-не у Вільнюсе. Ці яго ввогуле не Паша завуць. А, ён так. Вось бачыце, я яшчэ не зусім з глузду сышоў. А ёсць... Дзе той вораг, які забраў маі пацеркі? Так, выдатна, я забраў свае пацеркі, гэта тое, што трэба. Так, ён там кидала Белтвич. Ну, гэта інтэрнацыянальная міжсусветная карпорацыя. Беларусы паўсюду, і чым больш нас, тым мы мацней. Вось. А астатнія шмат стрымераў, падаецца, у Беларусі ёсць даволі вялікая колькасць. Сам. Будем захопліваць сусвет, ну. Як гэты. Як сітхі. Нам бы захапіць сваю аўдыторыю спачатку, а потым можна і сусед весь. Так, на ўчорашнім ты на сваім мікрафонам нешта зрабіў, а на апошні стрым заглянуў, там нешта гук сапсаваўся. Ватафака... Это ватафаки писали, ці мне? Чомусь я бачу реплай ад ватафаки, падаецца, гэта гутарка можа пра анігілятара, так? Цяжка быць стрымерам. Усюды трэба гэты ўсе налады рабіць. З гукамі, там, разумець, што куда ідзе, як зарабіць якасней і танна. Калі танна, то не заўсёды якасна. Грош няма. Працей там ось парады ўжо ідуць. Так. Ось, може, трохи спробуємо сконцентроваться на ось на гэтым месцы. Але павогуле было бы файна знайсці дзе-небудзь
Место, где бы я смог отпочить. Есть тут такое место? Налево там небяспечна зусім, а ось можа направо ўніз прайсці. Я уже не бачу, где тут можно стрибнуть, а где нельга. Тут можно стрибнуть. У меня уже в очах червоны. Там хутор ёсць, как каля рэчкі, піліў бы контент по выходных. Так, так, мы повернулись. Атрымалі навіны про покакивание, пописывание от собаки, что атрымалася зрабіць, что не атрымалася. О, глядите, мы отключили систему бяспеки. Чините вось гэта, дайте куфар поглядеть. Это вось про адчыненыя дзверы. Ну, гэта я уже сам зрабіў. Мне ніхто не дапамагаў. Ну ці варак ніяк усё ж у Польшу зачапіцца, але фактор, які не хоча Польшу. Які фактор? Фактор у выглядзе людзіны, якая не хоча ў Польшу, или ёсць якісь-то перашкоды? Кулакі адны з гэтых вашых белстрымераў. Хто не хоча калектыўнай гаспадаркай займацца, ўсё хоча на хутар. Блин, так на хуторы ж можна калектыўную гаспадарку таксама здзейсніваць, не? Я памыляюсь. Сядзяць ось на канале, глядзяць YouTube. Ну, гэта на самой справе не лужа, гэта вось сапраўды гэтыя адходы цмокаў. Тут мне, наколькі я разумеў па лору, не цікаем. Падыходзь. Чапіцеся ад мяне. Дайце я трохі пажыву спакойна. Дык а на што калектую, калі ёсць футар? Невядома. Так. Я хацеў туды вось паглядзець, што там цікавага ёсць. Ну тут яшчэ трэба вугал даглядаць. Вось так можа. Всё вакол калгасна, всё вакол маё, некалі была саўковая прымаўка, жахлівая, дарэчы. Калі калгасна, всё тваё такім чынам, да? Што тебе трэба даглядаць за ўсім? Не забівай, не забівай. Ну я ж тебе попросил, я ж тебе человечем по-человечи хотел с тобой домовиться. Ну тут можно брать все, что захочешь, ты покрасить. Блин, ну. Правда падаецца ў гэтых словах, у гэтай прымаўкі ёсць. Ну, падаецца, у калгасах можна было ўвогуле шмат рэчаў якіх-то вось аптымізаваць, напрыклад, вось бяры, робіш рэестр там жывёл, колькі у цябе жывёл, там не толькі у цябе там вось будынкі з жывёламі, але і будынкі, дзе працуюць, ведаю, тыя жа яйцагаловыя кампуктарамі, якія глядзяць
робіць статыстыку, што, сколькі, з чаго адбылося, напрыклад. Зраўніваць гэтыя лічбы. Гэта праз якуюсь агульную сістэму Беларусі праводзіць. Гэтак далей, гэтак далей. А гэтага падаецца, нікаму не трэба, ніхто гэта не робіць, а можа робіць, а можа і не ведаю. Так, калі нешта дзяржаўнае, гэта можа выкрасць, у сетках выратавання будзем пакланяцца Гарэцкаму. Той самая прымаўка не казённа, Польшы ты сам ты ляжыш. Ось у фермеров не захочется стырыць, бо атрымаеш шротам у сраку, калі прыватную ўласнасць залезеш. Таму ўсё мусіць быць у руках людскіх у гаспадара. Так, у фермера там сваі палі, свая тэхніка, ўсё ось ён заклапочаны у тым, сколькі ён зарабляе. Што гэта? Забыўся, што такі гук ёсць. Ну і сапраўды фермеры болей якасныя працуюць, нежели калгасы гэтыя на дзяржаву. Калі чалавек зацікаўлены у сваём трудзе, то ён і ў канкурэнтным энвайрменце працуе, то гэта здымаюся пытанні. Нехта з чыноўніка, здаецца, прэм'ер сучасны паўгады таму жалюся, што людзі не ставяцца да дзяржаўнага як да свайго. Блін, падаецца, гэта ж гэты кола, да? Кругаварот рэкурсія ці як гэта. Ты ставішся як да сябе, ты крадзеш, таму ты крадзеш і так па колу. Ну, не можна працаваць тое, калі не належыць гаспадару, а чалавек, які працуе на фермера, не атрымоўвае чалавечскі заробак. А як жа ставіцца, калі дзяржаўны прымушае траву касіць не вышэй 20 сантиметров і так рабуе? Ну, тут увогуле проста прымусовае какое-то арабскае мысленне застаецца, раз усе гэтыя як гэта здаецца, загады, так? Ну, таму што грошай няма, ніхто гэта не ўсталюе, празрыстую сістэму не будуе, таму як бы іх усім нармалёва. Галоўнае, каб проста чалавек быў пад кантролем, кантраляваны. І гэта можа быць праз невялікі заробак ці праз іншыя якісь рэчы. Ну, таму нам не патрэбна быць як бы гэтымі багатымі ці сучаснымі. Нам патрэбна, чтобы мы і намі трэба было лёгка кіраваць. Я ў дзяцінстве на гэтых калгасных працах папрацаваў, буракі прапалі, сена на сушы, бульбы вырасці, буракі выкапай. Я ўвогуле, ў шоце, як у шоце. Я ўвогуле у шоце ад таго, як гэтыя, ведаеце, пра суботнікі, калі людзей нават на дзяржаўных гэтых прадпрыемствах. І гэта вось, падаецца лагічна, потому што ты працуеш на дзяржаўных прадпрыемствах, калі там ёсць, цябе могуць звольніць увогуле, ты не можаш як-то себе абараніць, ты павінен яшчэ адпрацоўваць у суботную якісьці дзень, і тебе за гэта не плоцяць заробак. Гэта зусім дзіўна. То бишь ты час свой патраціў, тебе нават за гэта нічого ніяк нічым не даруюць. Трэба, каб рабілі работы, дроны, і людзі, каб ім кіравалі. Так гэта ўсё у Еўропе зараз хутка, даецца, развіваецца. Сучасна гэта тэхналогіі, дронавая гаспадарка, гэта і файна, карацей. Калі у цябе будзе некалькі трактароў, там будзе пару дронаў, яны будуць глядзець, трактары аўтаматычна раіць гэтыя паля, там усё гэта рабіць, ты толькі сядзіш там у офісе, каву сваю п'еш, глядзіш там на монітор, як усё гэта працуе.
Моніторинг, там гэта, увогуле, кіберпанк. Ты не чытаў, што галоўны спецыяліст у 90-е выратаваў белавежскую пушцу. Там уже айцішнік перазаймаецца распрацоўкі софта для аграрнага комплексу. Куртам. А там калі казалі, што там увогуле, да, там тэхналогіі гэтай сучасныя, і Беларусь прыйшлі, таксама хоча дронавыя тэхналогіі ў аграрыі выконваць. Ну, паглядзім, як на них гэта атрымаецца. У нас дроны забаронены. Не забаронены толькі у учаснікаў, а ў дзяржаў прадпрыемства, падаецца, не забаронены. Дабраніч, шановны. Дабраніч, бляль, прыходзь, всегда рады бачыць. Наступны стрым, хутчэй за ўсё, будзе ці заўтра, ці, падаецца, у сераду. Карцей, там у вас цікавыя размовы там ідуць. Так, а мне трэба распампавацца. Уміння. Так, уміння. У меня есть 2 адзінкі умінь. Што калі мы возьмем праспампуем яшчэ падсяленне ці? А потым возьмем дыхальны вправі. О, після умела паріравання, щоб віднавіць духовну шкоду. Блін, вось гэта трэба было пампаваць. Наступны раз тады запампуем. Так, а я вось на сваіх стрымах распавядаў, як у Гаррісона быў камунізм, распісаны ў адным з раманаў пра сталёвага пацука. Ну, такія ўсе разумна начытаны, я не ведаю ўвогуле пра вось гэта. Людзям проста не трэба было працаваць. Блін, калі не працуеш, людзі, падаецца, сходзяць з глузду, сыходзяць. Наш зноў хацей смок. А дайце пагляджу па мапе. Мы вось улева там прайшлі, там нармалёва было ці не? Давайте пабадзяемся яшчэ. Блин, я ж, падаецца, перезахаваўся. Так, гэта мне адбілі трошачкі тут. Все рабілася роботамі. Гэта добра і гэта дрэнна. Ну, я лічу такім чынам. Ёсць яшчэ ж вось у Detroit Become Human разглядалася, вось калі там з'явіцца гуманоідны робот, які цалкам могуць замяніць чалавека на працы, на шмат працах, то тады пачынаецца там уся гэтая... Ну, зараз вось як беспрацоўнасць з шыі, напрыклад, адбывалася, да, то мы тут уже все зрабілі. То там накшталт вось рэвалюцыі, там роботы пачынаюць вось ужо свае якісь-то пачуцці ці іншае запытваць. А людзі ўжо, падаецца, як гэта... Ну, адсталая раса, падаецца, ўжо. Якая, ну, роботы могуць проста прыйсці на змену людзям, на мой погляд. Завтра будзе капчык. Верагодна, мы хацелі пагуляць у Намандрафе, я не ведаю, можа ў Лепаса завтра атрымаецца паглядзець на тую дэмку. Мекася, падаецца, і ў Шаграэле так. Але нам трэба, чтобы, можа быць, і у пана Лепаса атрымалася. Я маю на увазе, што забяспеч...
Я просто думаю, што вось вялікім магутным карпорацыям хутка будзе просто даволі прасцей сабраць сябе працоўнікоў гуманоідаў, чым, напрыклад, вось абяспечваць працай звычайных людзей, бо людзі звычайна там патрабуюць большай заробкі, адпачынкаў, там яны не такія прадказальныя, як роботы, і такім чынам, як вось было вось на прыкладзе шыі у сферы там малюнкаў і так далей, там у геймдэве і шмат яшчэ дзе карпорацыі палічылі грошы, калі, напрыклад, шыі яшчэ больш якасныя, хутка не да гэтага дойдуць, будуць распрацоўваць софт яшчэ больш якасна, і працэсы яны такім чынам аптымізуюць, то они, в прынцыпе, ў гэты накірунак аптымізацыі пайшлі. Сказалі, што нам прасцей мець шыі, пабудаваць гэты дата-цэнтры з відэакарткамі, чым вось трымаць штат людзей, якія працуюць павольней, за большыя грошы, вядома. Шмат чаго яшчэ запытваюць. Я адчуваю, што мы вялікімі крокамі ідзем у тэхнафашызм. Дакладна так. Цалкам згодны з гэтым меркаваннем, гэтую думкаю. Забівай! Не забивайте мяне. Дайте трохи побегать. Удзей, як у Китаі социальны рэйтынг і контроль над прыватным жыццём. Блин, а гэта ўжо чорная люстэрка, падаецца. Там была такая серыя пра вось гэты социальны рэйтынг. Да ён можа прывесці нас усіх. Падаецца, як грамадства, як... Блин, тут будзе, наверное, да? По таймінгу працаваць. Заўсёды дзяржава хоча ўсіх кантраляваць, зрабіць бяспечнае грамадства, а потым ўсё роўна яны даходзяць да такога стану кантролю, што мы проста як гэтыя ячэйкі муравейніку, якога можна заўсёды знішчыць, там, не ведаю, там, ты не зможаш себя абараніць, і гэтак далей, што у тебя ўвогуле не будзе, людзі просто будуць знікаць, калі не зачапіўся. Кітай уже пабудаваў, Расія, падаецца, на гэтым шляху зараз стаіць. Беларусі, конечно, гэта, мы кудысьці просто далучымся праз гэтую сістэму. У меня дзяўчына глядзела відэа аб жыцці ў Кітаі, я кажу, што там гэта жорстка, 2 віды пашпартоў для лепшых і для горшых. Я не ведаў пра тое, што там 2 віды пашпартоў. Выглядае, што зусім якаясь не дыскрымінацыя ўвогуле. Там, наверное, у якога лепшы пашпарт, тот можа і галасаваць можа у краіне, у каго дрэнны пашпарт, то недакаваны, то не можа. Це можа быць, у гэтым нават ёсць якаясь логіка. Но все роўно выглядае дзіўна. Злезть ад месца нараджэння. А гэта зусім неправільна. У Беларусі таксама 2 віды людзей. Ёсць 2 типу людей. Хутчэй за ўсё мы все згарым у ядзерным пепле.
лагічна вывераны і як другіх называць частка з іх беглыя, мабыць, а частка, што засталіся палітычанскі благанадзёжныя. Я просто думаю, што ну калі глядзець увогуле глобальна, вось ну наконт гэтай вось як сказаць дзяржаўнай палітыкі, да, на гэты конт, то на самой рэч можна зрабіць такія як бы условия. Забусь, як гэта па-беларуску. Ну, такую сераду, ну, накшталт вось як у Севернай Карэі, калі ты уже 40 год, у тебя там династія, вось умовы, да, вось умовы. Што цалкам гэта верагодна вось зрабіць, і ну уявіце сабе, ну увогуле 40 год людзі пачынаюць вось верыць у тое, што ну вось як мір, як тебе там кажуць, напрыклад, ну вось гэта як у фільмах про, ну 1984, да, кніга была яшчэ там «Эквілібрыум», падаецца, если гэта так завецца гэты фільм, што в прынцыпе ты можаш вось зрабіць вось статыстычны узор чалавека на ўвесь мір, ён в прынцыпе будзе як табе патрэбны. І ты можаш вось потым як бы яго ўвераваць нават. Сама вось дрэннае гэта тое, што вось ну паміж увераваннем у такіх краінах, што ёсць вось гэта вось вера там сляпая там, і ёй ніяк нельга як бы ну пераканаць вось чалавека, калі ён во штосьці верыць як фанатык, то там не будуць нейкія доводы як працаваць. І гэта самае страшнае, ну самае жахлівае ўсёй гэтай гісторыі. Так, я загубіўся. Тунеядцы умовы ёсць верагоднасць, што так і будзе, но яшчэ з пенсійнымі сістэме будзе дупа. Калі, напрыклад, з вёскай Тагамон ты не даб'ешся нічога ў жыцці, альбо максімум ты пераедзеш у Шанхай альбо ў Пекін, будзеш зарабляць $3700, жыць у кляціне 2/1, у бомбасховішчы пад горадам пры 35, есці вылічаную ежу, якую робяць на алею з соцсцёкаў з рэстарану, арендаваць дарагія рэчы, каб фотачкі выкласці ў соцсеткі і выглядаць багатым. Блин, увогуле, які ти сюр. Китай, мне падаецца, ты, як бы, як там бы мовіць, прынамсі, мне якісь-то попадаюць гэтыя відэа з Китаю, там вось там, ну, залежыць ад рэгіёну, карацей. Ну, а што мы хочам, калі ў краіне там 2 мільярда чалавек, ці колькі там? Праблема вялікіх краін, мне падаецца, у тым, што вялікая тэрыторыя. Вось калі бы людзі, напрыклад, вось этнічна, ну, як супольнасць, вось, ну, кіравалі сваімі краінамі, сваімі вось іменно этнічнымі вось гэтымі землямі, то яны былі бы зацікаўлены у такіх вось там, напрыклад, у адукаванасці, у прагрэсіўнасці, у будаванні стасункаў, ну, добрых з суседзямі, бо заўсёды ваяваць гэта, ну, для маленькіх краін гэта, ну, увогуле цяжка і немагчыма. Ну, і нерацыянальна, напрыклад. Глядзі на каментатары тиктоку, ёсць людзі інтэрнэты, але жыць ідыоты, толькі яны ведаюць плоскую землю, што плюне добро, што лоу, зразумела, фікцыйны руководитель, іх да халеры. Ну, я дакладна нават не ведаю. У меня заўсёды ёсць скептыцызм на гэты конт, бо калі ў тебя ёсць якаясь базовая адукацыя, у Беларусі, падаецца, это як must-have, тут у тебе, ну, цяжка штосьці пакласці такое. І верагодна, вот просто гэта ўжо паліттэхналагічныя тэхналогіі, гэтыя тэхналогіі, з гэтымі ўсімі мёртвымі душамі, ботафермамі, ну, карацей, вы ведаеце. Мы не ведаем, ніколі мы не ведаем, хто піша гэтыя ўсе каментары і хто па ту сторону экрану зараз стаіць.
Так, ну я працаваў у школы з 2003 па 2007, там палоўна-стаўнікі зомбакі. Ну мне гэта падаецца перыяд просто яшчэ пасля радзянскага саюзу, верагодна тады ж яшчэ не был такі, ну как бы інтэрнэт моцна, ну как бы ўсё дазволены, даступны. Таму верагодна, ну час пройдзе, гэта будзе, падаецца, больш, ну людзям будзе цяжка распавесці вось, што гэта сапраўды павінна быць так, калі крытычна гэта мысленне будзе часцей з'яўляцца там, не ведаю, у школах ці дзесьці яшчэ. Але ўсё это, ну опять зноў гэта вся дзяржаўная палітыка павінна быць. Гледзячы на тыя рэсурсы грашоў чалавечак, які марнуюцца на барацьбу апазіцыяй, пераследам імігрантаў, не ўпэўнены, што гэта не боты, і я не ўпэўнены, што гэта не боты на зарплаце. Ну ўсё падаецца, пытанне не ў колькасці, падаецца, пытанне ў якасці. Можна раздаць як бы ўсім брэўкі са сцягамі за якісь-то грошы, але энтузіазму там не прыбавіцца. І калі, ну, дзяржава палітыка зменіцца у наступны час, то хутка ўсё зменіцца, ну, на мой погляд. Пенсіянеры, які нават у 2002 былі на баку народа, зараз пад уровень тэлевізора таксама замбаваліся, яны ў інтэрнэт не ходзяць. Мне здаецца, што колькасць душыць якасць. Заводчык так войны перамагаў. Згодна мне, напрыклад, дзед кажа, што мы перавод тады рабілі. Пенсіянеры беларусы недзе пад трэць. Ну, пенсионеры пенсионерами. Что я могу вам распавесці на гэта? Карацей, пенсионерам падаецца шмат не трэба, то бишь ім, ну, гэтаму слаю насельніцтва патрэбна, вось, каб была стабільнасць, былі якісь-то грошы вось на жыццё быццё, каб у нагародзе пакавыряцца, каб іх не чапалі. Вось таму, в прынцыпе, калі ядро вашага электарата яно такое, то, в прынцыпе, можна з ім такім чынам працаваць. Але, ну, пакаленне... Я забываюся ўверх націснуць. Пакаленне змяняецца, падаецца, гэта не заўсёды. Конечно, жаль, можа быць і нават не на наш час, но паглядзім. Зараз пенсіянер нармального больш-менш, пенсія па 300 евро дазваляе жыць у Беларусі. Ну, я кажу, вось. Залежыць то ваш ліхтарат. А потым гэта будзе праблемы з эканомікай, будзе праблемы адтуда, дзе взяць грошы. Ну, як гэта заўсёды было. Не заўсёды, як на датацыі жылі, так і будзем жыць. Запытваць грошы ў суседзях, гэтак далей. Жылі багата, нельга і пачынаць. Гэта сацыяльная страта, як пластылін, пачне заўтра, патрэба паказваць супрацьлегла, яны будуць ківаць і паўтараць, так, але іх вельмі шмат. Ну так. Хацей беларусу хлеба не кармі, дай пагутарыць за якія дрэнныя ці добрыя справы на бацькаўшчыне.
Да. Таму трэба ўвогуле, мне падаецца, то, што мы можам рабіць, гэта быць сфокусаваным на сваім жыцці, рабіць яго якасным, рабіць сваё жыццё навокал больш якасным, добрабытным. Вось астатняе, што нам не падвласна, аб гэтым не клапаціцца моцна, я бы сказаў так. Ну, гэта моя механіка. Мне падаецца, дзесь я пацеркі згубіў. Калі бадзяўся. Правда, вось Літва гэта такі пераходны прыклад ад савочка да капіталізму, калі ў Польшы капіталізм збольшага шмат крокаў зроблены для паляшэння жыцця. Літва гэта нешта сярэдняе між саўком і капіталізму. Ну, у них трансфармацыя, падаецца, ну, праходзіць вельмі вільготна. Ну, я ніколі не быў у Літве, падаецца. Ну, гэта так, збоку, калі паглядзіш. Вось. My hope will never die. Дыц не спрацаваў, падаецца. Будзе паглядзець. Ці спрацаваў. Дзе частка насельніцтва ўжо з добрай адукацыяй мае 3К еўра заробка, а іншая частка, якая гэтую плынь сучасна не трапіла, той же савочак і заробкі ледзь не на 1000 на рукі. Ну так, так. Не згодны. У Польшы агалтелы капіталізм, калі не грошы, то для людзей бы ўвогуле нічога, грошы з ЕС, для людзей бы ўвогуле нічога не рабілася бы. У Польшы? Блин, мне падабаецца Польша. Ну, не ведаю, я просто заўсёды гляджу на як у Польшы пабудавана, ну, сістэма адказнасці, ну, типу, грамадства. Ну, заўсёды вось там пры будынкавай тэрыторыі, дзе будавалі, напрыклад, новае жытло, заўсёды там, ну, прышпільна ўсё зроблена, як бы лагічна. Цягам за гэтым хтосьці глядзіць заўсёды. Ну, бачна, што заўсёды, ну, напрыклад, ну, я не ведаю, як у астатніх гарадах, таму што заўсёды трэба глядзець агулам, але ў Варшаве там перабудуюць заўсёды дарогі, рамантуюць, там, перабудоўваюць, там, пешаход. Конечно, ёсць выпадкі, і іх даволі шмат, калі, напрыклад, там таксама мываюць дзесьці грошы, будуюць, напрыклад, там дарогу, дзесьці был такі навіны, дзе яна уходзіць кудысьці ў раку, калі быў павадак, і там, ну, даволі шмат вялікіх грошай былі вылучаны. І жыхары не разумеюць, як гэта сталася, але все роўно ёсць дзесьці адказнасць, бачна, там, якая партія выладкавала грошы на той или иную дрэўца, каб там атрымаць больш там вось пацерак на выбарах і гэтак далей, гэтак далей. Таму так, спрацавала, але першыя едуць у Скандынавію, гэта вось сервор спрацаваў добра, ці Брытанію. Так, ну як захоўваецца культура, як цэніцца сваё, як людзі адносяцца да навакольных рэчаў. Цана 1 метр Варшава 26К злотых. Ну, цэна на жытло ўвогуле іншая размова. Варшава гэта Нью-Йорк, але Вільня гэта хмарачос, пад якім дагнівае халупа. Ды гэтак паказчык развіцця эканомікі, дык у Варшаве такое ё. Вось пайшлі спрэчкі. Я могу дайсці до того боку карткі, щоб я паглядзеў угле, що там. А, глядзіце там. Може там можна щось спусціць себе хутенько. Пойду туди схожу. Вышэй. Тое, што мы галарскія галасаракія эмігранты, свет не хвалюе. Да падаецца, ні ў адной краіне гэта не хвалюе. Ну і гэта як бы паглядзіце як бы на тое, калі прыязджаюць, ну, эмігранты да нас. Тое ж самае стаўленне, тыя ж самыя людзі. Як бы
Было бы, конечно, добра з боку заканадаўства гэтага пазбегнуць містачыну. Каб да людзей ставіліся. Но гэта не ў прыярытэце, падаецца. Спачатку свае, а потым чужыя. Як не пачытаю, беларус купляюць кватэры ў Ваве, дык і мясцовае насельніцтва некаторых не вельмі. Хаця Швецыя ўжо ў сваім сацыялізме расчаравалася. Я магу туды залезть? Я ж там как-то проходил. Тут я сострибнул, тут я пролез. Тут мне треба залезть. Я не могу залезть. Придется тогда в обход вести. Так, мне зараз трэба ліпсачынам патрапіць сюды. Сюды. Гэта выдатна. Што вы кажаце, як там? Я зараз там памру. Можа там захаванне якоїсь далей? Блін. О! О, глядзіце, я куды зайшоў. Нарэшце. Нарэшце. Моя кузінка переехала ў Польшу ў 45-м, а ў 51-м атрымала грамадзянства, здымае кватэру, працуе ў Жабцы і шчаслівы капец. У 51-м атрымала, здымае кватэру, працуе ў Жабцы. 45-х гэта шо, год? Гэта даўно было, не? Мала кватэру працуе ў Жабцы, шчаслівы капец, але ўсё на е. Калі б эмігрантаў, якія рухаюць сістэму, атрымлівала спецдапамогу, не прымалі тысячамі, а штосьці з імі рабілі ў плане інтэграцыі, там падобна было б усё добра. Ха, ў 45-м всё, блин, я щось не подумал у 45-м годзе. Все, уже мозг плавится уже. Ой. Шаластва яго сустрэлі. А пачакай, я зараз захаваюся тут, пока полежи. Блин, быть увогуле грамадзянінам Польши, это мне падаецца выдатна. Столькі прывілеяў. І галасаванні, і на зямлю, і на іншай, і прырода тут файная, і мора ёсць, і горы ёсць, і гэтак далей. І эканоміка Польши, ось. Праз гэтую всю вайну шмат хто пераехаў, накачалі деньгамі гэтую Варшаву зараз, ось. А сёння як не могуць ужонды гэтыя, каб нармалёва рабілі, працавалі. Пачыце. Карта паляка, а іншым як быць, калі пагаршаюць умоўы атрымання грамадзянства, плюс карта паляка дае бонусы адразу. Згодна, але зноўку не для ўсіх. У Польши адрозненне ад Літвы просто космос падтрымка. Ну так, да. Я ўвогуле не скарджусь. Главное, каб праца была, астатняе, у прынцыпе, можна пацярпець. Спецыяльная школа, напрыклад, а мне тут у Літве, як ІП аблалі на біржы, сказалі, ты з Беларусі не дуры галавы, у нас толькі для сваіх украінцаў праграма. Я увогуле здзіўлены, што Літва не можа, в прынцыпе, забяспечыць для Беларусі штосьці. Ідэакратія, людзі просто не усвядомліваюць, кіруюць краінамі, увогуле, што гэта, як гэта. І калі у такім, як бы, стаўленні ніколі не былі, у них няма, як бы, разумення гэта, а сваіх лабістаў ніхто не дазваляе у Літве як бы працягнуць.
А, ну да, еще есть как бы погроза, да. Питання погрози. Бо калі глядзіш на Польшу, то гэта больш як таксама імперскае мысленне. У Літвы, як там 2-3 мільёны, то гэта такая ж як маленькая краіна. Ну, параўнанні з Беларусю, гэта ўжо мы такія дикары. Атрут у тебя атрутілі. Шеннон. Не, мені потрібно щось отруйне. І чим більше воно токсичне, тим краще. Блін. Швидше. А що у нас є? Упевнений, що це не від корячки маєчного родиш. Так, просто дай мені щось отруйне. У мене є щось з собою? Я щось знайшов? Віддайте, що ви дайте? Медичний цитрин. Можно было шиншеню отдать, да? Давайте ему дадим. Ну да поможем уже чалу. То он загинается. Ну як, покращило? Не думав, що заміню тобі послугу. Чому ти врятував мене? Хіба ти не в одній упряжці з цими демонами? У мене не було причин дивитися, як ти помираєш. Що це вклало тобі майже не ганьок до смерті? Чортов старий ганж і моя клята удача, що він нагадав про себе саме тут. Це який такий ганж потребує труті для зцілення? Я в житті не бачив істоти, яка вижила після споживання такої кількості токсину. Я ледь не уладкаваўся ў адынскую кантору, айцішную хелпдэск, але нешта да самого яны змыліся, дыскія айцішнікі ў Літве. Філіппіны, Пакістан далёка, і тут мяжа пад бокам, каму патрэбна верагодна сепаратысты, мы ж таксама да расейцы ставімся, якія пераязджаюць да нас, але ж яны Літву як трамплін скарыстаюць, калі беларусы засталіся. Ну, хлопцы тут уже, ну, сапраўды пра геапалітику пайшлі моцна разважаць, хто добры, хто дрэнны. Вось, і верагодна, канешне, разумееш, што все мы пакутваем ці хто, в прынцыпе, за кардонам у міграцыі, але трэба, падаецца, больш пазітыўна да гэтага ставіцца. Ды няма добрых і дрэнных, і дзіўна гэта бачыць. Ну, увогуле, людзі дрэнныя і добрыя ёсць паўсюль. Палітолагі, ну, карацей, да. Ну, мне падаецца, не першая размова такая на твічы адбываецца ці адбывалася. Дамарожчаныя. Майму арганізму патрэбна атрута, щоб трымаць эти ганжы під кантролем. Щось смертельне для більшості, для мяне наче амброзія. Одна гуру колькість сказала, що моє благословення тіло стійке до токсинів. Більшість, ймовірно, вже померли, опініть вони на моєму місці. Стійке до отрути тіла – це вражає. Давай прояснимо дещо. Я послуг задарма не приймаю. Не знаю, хто б шутті, але мені грізе сама лиш думка злишатися чимось боржником. Лише один раз я пригощу тебе свою особливу цілющу наливку. І чим же вона особлива? Я пильновав тебе з моменту твоєї появи в селищі, ти виглядав хворобливо і ходив не твердо. Моя наливка чудо укріпляє тіло, вирішить чи ні, але вже після одного ковтка немов заново народишся. Моя хвороба невилікована. Тобі ж гірше, якщо злякався, я тебе не засуджую. Помрій, наповню уже піалу, каже. Буде зараз піць. Пробачте, мабуть, гэта я падняў, але не хацеў негатыву. Ну, вот гэта негатыў, гэта просто гэта наше сучаснае жыццё такое. Это як сапраўды гэты такі, бачыце, мазоль в нашем сучасным жыцці, не скажу. Можу запевнити лишь в одном, я єдиний у світі можу це приготувати. Все, ми тут квасим, бачите? Повторити буде не складно, це ж просто хімія з рештою. Хімія? Це ще якесь чаклунство? Ріх.
І зараз ми як-то узмацнілися. Куди збираєшся йти далі? Щойно вирішив, гадаю, поки що я зупинюсь у тебе. У тебе. У мене маєш на увазі павільйон 4 сезонів? І чого ти раптом вирішив, що можеш просто так увалитися без мого дозволу? У вашому світі демонів ще так багато незвіданого, але тут до біса небезпечно. Мені потрібно більш-менш безпечне місце, куди можна повернутися. І твоє мені подобається. Ти збираєш Ваншваня назад. Не переживай, трутнім я не буду. А обмін на прихисток я і надалі готувати тобі мою цілішню наливки. З кожних 2 отруйних речей, як ти мені принесеш, я зможу зробити 1 гльок наливки. Ти заздалегідь придумав свою мову. Я ще ні на що не погодився, маю на увазі. Упевнені порції, так, що ви там пишете? Дайте я дочитаю. Упевнені порції моїх особливих налівок доволі непогана пропозиція. Ну, ми зійдемося на цьому. У мене ще є робота. Не забудь завітати до мене, якщо знайдеш якусь отруту. Так, і он що подається у 4. У нас вже 3 перса вже у нашої штаб-квартири. Наливка додає мені трохи, полову здоров'я шкали. Неблаго. Так, на повні країни хапає, лепі подобра пера бездеть, чим не добдеть. Країна, що правда невелика, де тут в атлітоці розбольш за білорусів. Целофануси всякі, так пойду відпочивати. Доброго тижня усім, завтра відгукнуся у Дискорді на код Кавчика. О, дякую, пані Лепус, пиши тоді. Можете навіть сьогодні написати, як запитати хлопців, як у них отримується завтра. Було, файно погутарить. Дякую, що завітав. І завітуйте ще. А ми... Скільки зараз часу? Ми ще, подається, 5-10 минут побадяємося, так само будемо скончувати. Сьогодні трохи ось по локації побігали, одного невеличкого босу затримали, перемогли. В принципі, є якийсь прогрес з цим. Добраніч, пан Лепус. Спадар. Так. Чабаня прийшов. Пытается что-то вынюхать. Так, а мы куди тут? Вот. Клево, що можна затриматися у повітрі і стрелити. Так. Давайте сюди сходимо, поглядим. Якісь-небудь речі. Базовий компонент, видатно. Это мы расплюшим, разрушим. Не подобається, що тут. Подлога завсюди ламається. Ого. 3 рази бахнув. Ой. Давайте так. Пихнем. Ну что, тут великая локация. Мы вверх идем. Там у левом боці там зачинено. Зараз би ще улево там трошки вниз поглядіти. Правдите. Ми зможемо туди зайти чи ні. Фермерські позначки. Ярлики культур. Муїр. Проходження царства перше. Головний продукт регіону. Дуже поживний м'ясний гриб. Генетично модифікований. Планета Пінлайн на 90% покрита водою. Лише незначна її частка придатна до землеробства. Відколи трансмутація стала звичайним явищем. Найголовнішим завданням для фермерів стало генетичне поліпшення пішових і поживних культур. На зарі ери походження набуло популярності органічне землеробство, а під впливом даосізму генетично модифікованих продуктів почали уникати. Суперечки не вщухали, навіть коли потребності солярійців вже почали зменшуватися.
Фермерські позначки. Де який гриб? Світи, може тут? Може вуглі можна буде потім провалитися в эту червону бездну. Треба не забуватися про цей моцний випад. Бо він файно може нам допомогти. Я тут поймал. Это хоботы, он потюч. Потюши, не потюши, а хоботы дико подається. Подобне. Він там якийсь та великий стоїть. В это великий подається не моцно. Тут треба поспеть. Да? Смогу ли я поспеть? Это будет тяжко. Хоботи Діков. Ну. Як у Тимона і Пумба. Ой, я поспів. Але було складано. Пошла расслабляющая музыка. Это мощно. Мы тебя все равно забили. Вы молодцы. Так, не разблоковал, не отрымался. Так, знайдено доскональний компонент. Дайте його можна на більш якісь речі розщепити. Было бы добре, ще б десь заховатися, десь не здалеку. Так, що там далі? Я сподіваюся, що там не боссова локація. Хотів вугля сюль вилізти кудись. Мікаєш? Велика локація тут. Так, туди можна пройти. Ще вниз поглянемо. Так, куфар. Ну що ти собані будеш? Нефрит врожаю. Значно збільшує досвід, отриманий від знищення ворогів. Чудово пасує сумлінним фаншем. Збільшує досвід. Досвід это как худшие навыки отримлювати. У меня нема стольких ячеек. Если были бы ячейки, я бы это все начепил на себе. У меня так мало ячеек вуголь. Треба вибирати, що помпувати. Так, я ось сюди залез. Ось там ще ось є дірка, але я не пам'ятаю, що ми туди можемо залізти. Тут ось я пам'ятаю зачинено. Ну, виглядає, що ми так трохи тут бадялися і знайшли місце. О, що? Як гэта адбылося? Чакайце, як тут я апынуўся тут? Не зразумеў.
Гэта якраз таки пачатак мапы быў, ці падобна на пачатак мапы. А, ось унізь тут. Я, падаецца, не мог з гэтага боку прыйсці сюды, да? А, я все вспомнил. Вспомнил, что я в самом пачатку вось тут. Я зляцеў. Я праходзіў правы бок, я зараз вярнуўся. О, так файна. Шо у тебя тут за алмаз там? Ну-ка покажи. Ну-ка дай паглядзець. Ці гэта блок якийсь? Можа гэта дадатковыя пацеркі. Добра, зараз ідзем захоўвацца, падаецца. Нас тут не заб'юць. Якраз уже собака гаўкае. Так, трэба паспець захавацца. Выпачыць. Захаваліся нефрыты новыя. У нас одна ячейка гэтай навыка. І было бы файна. Яшчэ я памятаю, што я прабег вось гэтую лакацыю вось тут. Пачатку. Я думаў, што тут можа быць якаясь-то складаная арэна. А тут ось якраз такі роботы, які... А, глядзіце. А, гэта вось якраз такі шыт. Трэба забіваць. А може нам до галактычнай лакацыі нават прыйсці, да? Ой. Не трапляю. Не трэба, дядя. Не трэба гэта рабіць. Давайте сябраваць мирно. Нефрит непахітнасці. Ось, калі б я взяў бы гэты нефрит. Зменшую час на підготовку зараджанага выпаду, калі і стаіць смірна. Стіць непахітна, немов скеля перад грызным ворогам. Это як? Это ось, калі ось так? Ну, дай-ка пагляджу. Можа быць, якраз таки гэта бы дапамагла таго чаліка спачатку перамагчы. Просто начаплю, хочу паглядзець, як гэта выглядае. Ось гэта я скіну. Мне толькі не падабаецца візуальна, што ось тут просто гэта зроблена іерогліфамі, калі б гэта было трошки па-іншаму, хаця можа быць без візуалу. Гэта не зусім так. Зменшыць час падготовкі заряджанага выпаду, вось. Бо я не разумею, гледачы вось именно на гэтай амулеты, што они з ебе уяўляюць. Ось, калі ў Hollow Knight можна было адразу зразумець, па якім-то чынам гэта там абарона ці атака, то тут трошки складаней з гэтым. Ну да, калі ты нерухомы, то в прынцыпе хутка. Калі ты скокваеш, наверное, прынцыпова, ну, таксама. Ну так. О, так файная здольнасць. Давайте хай павісіць. І вось да того куфара я змагу залезть? Если змагу хутенька, тады, в прынцыпе, на гэтым скончым. Хутка прыпыніў. Добра. Я не ведаю, як тут, можа, двойны скок патрэбен. Можа, пакуль нельга тут залезть. Давайте мы целиком поглядим. Тут трэба двойны скок. Бо так я не бачу, как тут можно залезть. Добра. Тады давайте на гэтым скончым. Дзякую усім, хто быў, хто пісаў чат, хто ўвогуле шарыць за геапалітыку і за цікавыя тэмы. В прынцыпе, было цікава. Сёння пабадзяліся з аднаго невялічкага міні-боса прайшлі. Вось, ну да, дзякую Паладзіну, дзякую пану Лепусу, нават пан Паладзін застаўся на стрыме. Усім дабранш, але мы, карацей, зараз будзем вабіць рэйд. Дайце пагляджу, што ёсць.
А у нас зараз со стримерской есть каточек. Мы туда идем до каточка. Ну, как раз когда в Resident Evil доволі пришпільна кльовая гульня. Особенно мне вельмі подобалася 8-я частка. А я вас тады переключаю на Endstream. Вось так, напрыклад. Щоб мы поглядели. І зараз для вас ладжу рейд, хто застаецца. В принципе, вам добраныч, приходьте на стримы, вам легкой недели, отпочивайте, заўсёды рад вас бачыць на стримах. Рейд Шагрель Бай. Ось. Ставши жевжики злетать у скриню. Зараз ідем вітацца і да побачення.